разважалі пра тое, што на гэтай прэзентацыі не будзе забаўляльнай часткі. На жаль, вот у Вільнексе так не атрымалася, каб былі музыкі, каб былі спевакі ці танцоры. Тады я і кажу, а чым кепская забаўляльная частка вершы? Чым кепская музыка вершы? Так неяк выйшла, што ў гэтай кніжцы тыя вершы, якія Ірына адабрала для яе, гэта насамрэч песні, якія спявае, ну, вам кое-што вядомая, а может быть, кому-нибудь яшчэ вядомая Кася Камоцкая. Вось, я думаю, што ў Менску яна іх паспявае, а тут я іх сама паспяваю, як змагу, ну, то бок пачытаю. Вось, а вы уявіце сабе музыку, может быть, вы пазнаеце тыя тэксты і уявіце сабе, як гэта трэба спяваць. Вось, ну і я пачытаю тых аўтараў, якія тут мелі гонар змясціцца, тых аўтараў, якіх я сама вельмі люблю. Вось. А вершы, ведаеце, нават можна і танчыць, калі ты іх ведаеш на памяць, то можна вот так вот выйсці, і тады пагойдвацца, і атрымаецца вот цэлая такая забаўляльная, нормальная частка. Так што, калі што-нибудь не так, так вы ўжо будьце ласкавы. Асабліва мяне не крытыкуйце, таму што бачыце, у колькіх многіх я іпастасі. Вось. Але творы сваіх сяброў я буду чытаць па кніжцы. Гарадзенская паэтка Анжеліна Добравольская, якую я люблю вельмі безапаведна. Гарадзенскія альбомныя вершы, адзін з іх. Стань музыкою мне, а не музыкам, каб душами плыли воды просторы, одной были любовью, счастьем, горем. Стань музыкою мне, а не музыкам. Нам отчинил Господь небесным хором, для нас спевают ангельские лики. Стань музыкою мне, а не музыкам, найлепшим Божим даром, Божим твором. Правда? Галинки Дубенецкой молитва, ну, давняя молитва, вельми пригожа. Послухайте. У каплицы твоей запали меня тихою свечкой, пред обличьем твоим усупленні меня запали. На змерканні святла благослови мой самотный агенчик, на змерканні души и любови на этой земле. Пред обличьем твоим дай гореть трапетливо и ясно, частиню твоих рисов на хвилю замглить не дозволь. А як чезнуть почну, загаси меня волею властной, у каплицы твоей, где сливаются величь и боль. Трохи я переиначила, посподівалася на те, що не пам'ятаю докладніше з пам'яті. Олесь Розанов, великий Олесь Розанов, один з вершів «Маланка або Унія». Тады, калі я ўвайшоў у бажніцу і, зачыніўшы дзверы, стаў гутарыць з небам, з неба раптоўна ўпала маланка і раскалола бажніцу надвое. Людзі, якія прыйшлі на світанні, адбудавалі з адной яе палавіны бажніцу світання. А людзі, якія прыйшлі на змярканні, адбудавалі з другой палавіны бажніцу змяркання. Хадзі да нас, закликаюць мяне адны, гэта ж твоя бажніца, ты зноў тут зможаш казаць свае словы да неба. Хадзі да нас, пераймаюць мяне другія, гэта твоя бажніца, ты зноўку тут зможаш слухаць, што кажа неба. А я ўсё стаю на тым самым месцы, здранцвелы, уражаны, праяснёны, не маючы мовы, каб гаварыць, з маланкаю ў сэрцы. А зараз я патанчу, тому што свае вершы я памятаю на памяць. Королёвна. Калі была бяздомным я сабакам, адрытым сабачаю сям'ёю, і з голаду і холаду здыхала на запляванай лесвічнай пляцоўцы, мяне б забралі вы у цёплы дом і рэшткамі вячэры накармілі б. Я королёвна, хорам мой сталіца, абсяг маёй улады небяспечны, ля ног адно паэты і калекі, а я не умею плакаць і любіць, і межаў тых ніхто не перакручыць, і ў хорам стуль не ўводзе, а не водзін, тут
кожны крок, тут кожны рух вартуе лагодная аблога сытых псоў. Адныя дзверы мне, ваш сон штоночны, туды я дапаўзу, забыўшы гонар. О, не ганіце каралёўну прэч.